29 ліпеня, серада, у Беларусі 21 гадзіна. У эфіры Белсату галоўнае інфармацыйнае падсумаванне дня «Аб'ектыў». У студыі для вас працую я, Валер Руселік, вітаю гаспадарства, і мы пачынаем. Баевікоў пад выбары хапаюць. Адкуль і навошта ў Беларусі з'явіліся расійскія вагнераўцы? Причём предмет есть какие-нибудь? Оружие, наркотики. Судовы канвеер не спыняецца. Чарговыя пакаранні за акцыі салідарнасці. Парушэнне ўсіх правоў тымі міліцыянтамі безграмотнымі, якія гэта зрабілі. Труцяць і забіваюць. Як гэта? Жыць побач з заводом Омск. Карбон под Могилевом. Сегодня даже на балконе. Вот черная сажа вымыть нельзя. Я не знаю сегодня, что отбылось, но у нас, знаете, дышать скоро нам нечем будет. Чым бліжэй выбары, тым больш напружаная робіцца інфармацыйная прастора краіны. Як паведамляе дзяржаўная агенцыя Белта, сёння ўначы пад Менскам праваахоўнікі затрымалі баевікоў расійскай прыватнай вайсковай кампаніі «Вагнер», а Лукашенко сабраў тэрміновую нараду з чальцамі Рады бяспекі. Падрабязней Анастасія Русецкая. 33 расійскія баевікі з вайсковай кампаніі «Вагнер» затрыманыя сёння ўначы пад Менскам беларускімі сілавікамі, паведамляе дзяржаўнае агенцтва Белта. Усяго ж на тэрыторыю нашай краіны, згодна з інфармацыяй, якую атрымалі праваахоўнікі, для дэстабілізацыі сітуацыі прыбылі больш за 200 баевікоў. Гэта могуць быць сапраўды супрацоўнікі, скажем, кампаніі нейкай вайсковай. Пытанне, чаму яны прыехалі ў Беларусь? Ці рыхтавалі яны нешта? Можа, это на адпачынак людзі прыехалі. Но это, то есть, доказы мусіць тычыцца таго, што яны мелі нейкія злачынныя планы, што яны рыхтавалі рэальную нейкую дэстабілізацыю, нейкую акцыю і так далее. Паводле Белта, кожны расеец меў пры сабе невялікую ручную паклажу. Увагу ж да сябе ў санаторыі, куды засяліліся, яны выклікалі нехарактэрнымі для расійскіх турыстаў паводзінамі, а таксама адзеннем у стылі мілітары. Праўдзівасць інфармацыі пра затрыманне баевікоў у Беларусі выклікала сумневы ў расійскай дзярждуме. Я думаю, что Лукашенко попросту упершыню сутыкнуўся з рэальнай канкурэнцыяй з боку іншых прэтэндэнтаў. Мяркую, што сапраўды да яго ёсць пытанні з боку насельніцтва рэспублікі, але мы заўсёды падкрэслівалі, што гэта ўнутраныя справы Беларусі, справа беларускага народу. Мы гатовыя працаваць з любым прэзідэнтам, якога абярэ беларускі народ. Тэрарысты напярэдадні выбараў у нашай краіне з'яўляюцца традыцыйна. Гэтак у 2006-м КДБ распавёў пра змову і падрыхтоўку баевікоў. Труціць насельніцтва яны нібыта планавалі з дапамогай дохлага пацука, кінутага ў вадаправод. У 2010-м у мікрааўтобусе альтэрнатыўнага кандыдата Уладзіміра Някляева знайшлі арматуру і дымавыя шашкі. Гэтым разам небяспеку ўбачылі ў Расіі, а каб не пагоршыць стасункаў з Крамлём, абраная адмысловая фармулёўка. Прыватная кампанія, да, я думаю, што гэта зноў жа цалкам продумана, выбрана менавіта такая фармулёўка, што гэта, ну вот зноў жа нейкія алігархі, не звязаныя, конечно, ніяк не з Пуціным, там, не з кіраўніцтвам Расіі афіцыйным. Не забываюцца ўлады і на мірную падрыхтоўку электарату. Звесткі сацыялагічнага апытання, праведзенага аналітычным цэнтрам ЭКООМ на замову тэлеканалу АНТ, сведчаць, што падтрымаць Александра Лукашэнку на прэзідэнцкіх выбарах гатовыя больш за 72% беларусаў. Святлана Тихановская, найбольш папулярны альтэрнатыўны кандыдат, мае 7,5%. Я думаю, к сожалению, это брехня. Я не думаю, что это настоящая цифра. 3% – это реальная цифра. Буду голосовать, конечно, за Тихановскую. Я хочу голосовать за девочку президента. А веру ли ехать им лишь бы, даже не могу вам сказать, ответить как бы на этот вопрос. Ну, статистика есть статистика, как бы. Ну, я думаю, что можно доверять, наверное, цифрам. Я не верю. Голосовать буду за Тихановскую. Ну, все, как всегда, вранье. Вот и все. Сама ж кандыдатка на прэзідэнцтва Святлана Тихановская, якая збірае тысячы людзей у розных гарадах краіны, упэўненая, што за ёй гатовыя пайсці 97%. На думку Анатолія Лябедзькі, лічбы праўладнай статыстыкі ўсяго толькі палітычная эквілібрыстыка. Я чакаю аднаго: Лукашенко, Ярмошына, Караеў, Вакульчык, Качанов. Яны будуць прызначаць Александра Лукашенко чарговы раз прэзідэнтам Беларусі. Гэта прызначэнне, гэта не выбары. Але ведь бадай, што упершыню у яго не будзе легітымнасці ўнутры краіны. Гэта азначае, што большасць беларусаў не будзе прызнаваць яго
сваім прэзідэнтам, законна абраным. Пасля ж выбараў, нягледзячы на масавыя рэпрэсіі, упэўнены Лябедзька, супраціў уладам не згасне і можа выбухнуць страйкамі. Анастасія Русецкая, Белсат. Па ўсёй краіне працягваюцца суды за пікеты ды акцыі салідарнасці. Пры гэтым грамадзянаў, якія стыхійна выйшлі ў цэнтр Менску пасля нерэгістрацыі кандыдатамі на прэзідэнцтва Віктара Бабарыкі ды Валерыя Цапкалы, не толькі штрафуюць, але і ўшчынаюць супраць іх крымінальныя справы. Тэму працягне Юлія Лабанова. Праехаўся па горадні ў аўтамабілі з бел-чырвона-белым сцягам ды ўключаны песняй Цоі «Перамен». Атрымаў 675 рублёў штрафу. Суд Ленінскага раёну абвінаваціў Уладзіміра Родчанку ва ўдзеле ў несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Меня остановил сотрудник ГАИ с люстрой включенной на социалистической. Вот. Не объяснил ни причину, ничего. Проверил документы, с документами казалось все в порядке, тогда он сказал, что нужно проследовать в РОВД. Уладзімір не мог трапіць дадому. Машыну, у якой былі ключы ад кватэры, міліцыянты забралі як рэчавы доказ да ўступлення рашэння ў законную сілу. Ён не перавозіў праз мяжу нешта забароненае, ці не распалажыў на дзверках аўтамабіля нейкую перадвыбарчую агітацыю аднаго з кандыдатаў. І таму ніякага права не мелі забіраць гэты аўтамабіль. У сталіцы ж меліся судзіць чаргу ў краму «Сімбальбай», аднак паседжанні з учора і сёння перанеслі на нявызначаны тэрмін. Штопраўда, на 54 рублі аштрафавалі Александра Голубкова за дробнае хуліганства. Справу, паводле якой на маладзённа не было складзена нават протоколу. Задерживали нас сотрудники, абсолютно другие сотрудники милиции на автомобиле «Джили», поэтому тут никакого автозака даже и не было, то, что они свидетельствовали на нашу сторону. Александр трапіў у цэнтр спрэчак з аўтамабілістам, што наехаў яму на нагу. Рассудзіць інцыдэнт прыехала міліцыя і ДАІ, таму разам з іншымі яго не забралі ў аўтазак. Для них народ проблема, они этого не понимают. Ажно на 1080 рублёў штрафавалі кандыдата пратэсту Уладзіміра Няпомняшчых. Збор подпісаў за ўласнае вылучэнне суд цэнтральнага раёну Гомлю прыраўняў да несанкцыянаваных пікетаў. Да, я выступал, у меня корреспонденты спрашивали, да, у меня люди спрашивали, где в законе написано, что мне нельзя разговаривать с людьми при сборе подписей. За ўдзел у нібыта несанкцыянаваным пікеце меліся агучыць рашэнне Петру Мігурскаму, журналісту сайту «Магілёўскі рэгіён», які асвятляў збор подпісаў за Юрыя Губарэвіча на вылучэнні кандыдатам у прэзідэнты. Разгляд справы перанеслі. У меня все-таки была задача дать репортаж. И я написал 2 статьи в тот день по пикету в городе Шклове и в деревне Александрия. Подставой скласти акт, да и передать его в милицию, сябры участковой комиссии полічили надпись на отворотном боку стенду «Подпиши петицию за перенос выборов после эпидемии и без Лукашенки», поблизу якой стоял Петр Мигурский. Если и было какое-то нарушение, то не закона о массовых мероприятиях, а избирательного кодекса. И районная избирательная комиссия имела все возможности принять собственные меры. В данном случае вынесли предупреждение. Шырыцца між тым не толькі адміністратыўны пераслед актывістаў. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» ўжо як мінімум 13 грамадзянаў затрымалі ў межах распачатых крымінальных справаў пасля падзеяў 14 ліпеня за супраціў міліцыянтам, гвалту іх дачынення ды парушэнне грамадскага парадку. Тады менчукі выйшлі на стыхійны пратэст супраць нерэгістрацыі кандыдатамі ў прэзідэнты Валерыя Цапкалы ды Віктара Бабарыкі. Юлія Лабанова, Белсат. Нас атручваюць і забіваюць, кажуць жыхары пасёлка Вейна. Гаворка пра прадпрыемства Омск-Карбон-Магілёў, дзе запусцілі другую пусканаладачную лінію. У выніку ўсё паселішча літаральна накрыла сажай. Хочаце ведаць, як на гэта рэагуюць улады? Вольга Старасціна распавядзе. Была рука чыстая, а стала брудная. Але гэта не пыл, а сажа. Яна паўсюль. На аўтах, падваконнях, лаўках, дрэвах, домах и дорогах. Белое белье висело. Белое полотенце вот напротив открытого окна. Сегодня оно было серое, вот поэтому обратила внимание. И дымка. Очень дымно. Вот утром в 7 утра было как-то дымно, туман, не туман. И запах такой вот, вот как будто дым. Я убирала в квартире и протирала подоконники. Вот просто протираешь тряпочкой, чистой тряпочкой, и остается черное такое, которое невозможно вымыть. Без там каких-то химических средств и молюкса это просто не отмывалось. Оно еще больше и больше размазывалось. То, что жыхары называют сажей, это твердые частицы, техничный вуглярод, які забруджвае паветра продуктами гарэння, спрычыняецца да разогреву зямной атмосферы. И вядома, гэтае канцерагеннае рэчыва уплывае на здароўе людзей.
Хочется еще пожить. Но нам жить не дают категорически. Дышать скоро нам нечем будет, потому что у нас строить. Жыхары ўпэўнены, што гэта чарговыя выкіды з не так даўно пабудаванага заводу Омск-Карбон-Магілёў вытворчасці тэхнічнага вугляроду. Падобнае ўжо здаралася. У лістападзе 2018 года, калі прадпрыемства вырабіла пробную партыю сваёй прадукцыі. Цяпер Омск-Карбон запускаюць другую пусканаладачную лінію. Хутчэй за ўсё, зараз яна ўжо будзе спынена, таму што яны ўжо разумеюць, што да іх могуць прыехаць. У нас па заканадаўству трэба зрабіць 2 замеры менавіта падчас працы прадпрыемства, каб высветліць перавышэнне. Мінулы раз зафіксавалі перавышэнне нормаў цвёрдых часціцаў у 40 разоў. Але другі раз змерыць не змаглі, бо пасля выкіду прадпрыемства на пэўны час прыпыніла працу. Не проверяют как бы экологию нашу, но когда, значит, они должны проверить, это дело в том, что сообщают нашим товарищам, не очень было приятно для нас, конечно, Омск и так далее, Карбон, они, значит, сразу прекращают эти трубы дымить нам. Гэтым разам жыхары ізноў паскардзіліся ў Магілёўскі абласны камітэт прыродных рэсурсаў і аховы наваколля. Приезжала охрана природы, провели рукой по траве, да, все, дальше. А по нам кто проведет? Никто. Праводзіў па траве Сергей Чэлачаў, начальнік аддзелу кантролю за аховай і выкарыстаннем атмасфернага паветра і водных рэсурсаў. Але чыноўнік яшчэ не ведае, ці зможа лабараторыя правесці аналіз сабранага матэрыялу і сказаць, што гэта. Ничего не известно, по крайней мере, по информации предприятия. Нет, давайте мы прокомментируем все-таки это все в понедельник. Во-первых, они будут пускаться до конца недели. Мы будем делать замеры. Как на источниках выбросов, так и на санитарно-защитной зоне. Там уже на основании наших замеров будем судить. Будем тогда принимать какие-то решения управленческие. Останавливать, не останавливать. Омск-Карбон – гэта не адзіная патэнцыйна шкодная вытворчасць у раёне. Улады абяцалі стварыць лабараторыю кантролю ўсіх прадпрыемстваў свабоднай эканамічнай зоны пад Магілёвам. Сістэма маніторынгу, якая б дзень і ноч правярала паветра, мелася паводле абяцанняў чыноўнікаў запрацаваць яшчэ 4 месяцы таму. Цяпер улады кажуць, што на яе няма грошай. Вольга Старасціна, Аб'ектыў. Афіцыйная статыстыка па распаўсюду каранавірусу ў Беларусі зноўку расце. Паводле звестак Міністэрства аховы здароўя. За апошнія сотні медыкі выявілі на 37 выпадкаў COVID-19 больш за папярэднія. На стан 29 ліпеня былі зафіксаваныя 152 новыя выпадкі COVID-19. 5 чалавек памерлі. Агулам за ўвесь час эпідэміі каранавірусную інфекцыю выявілі ў 67 518 чалавек, з якіх амаль 61,5 тысячы выздаравілі. 548 пацыентаў памерлі. Эксперты прагназуюць, што другая хваля каранавірусу ў Беларусі можа пачацца ўжо нават у верасні. Дзяржаўнай праграме развіцця гарадоў-спадарожнікаў Менску сёлета спаўняецца 10 гадоў. Ці атрымалася выканаць абяцанае? Пабудаваць прывабныя паселішчы, у якія мусілі пераехаць тысячы менчукоў, перанесці туды сталічныя прамысловыя прадпрыемствы ды развіць інфраструктуру. Шукаць адказы ў адзін з гэтых гарадоў-спадарожнікаў Фаніпаль выправілася Алена Дубовік. Актывісты Фаніпалю ліставання з уладамі ў пытаннях развіцця гораду вядуць рэгулярна. Нядаўна адстойвалі апошнюю лесапаркавую зону. Вот на месте вот этого леса вот всего должен был стоять дом многоэтажный. То есть лес должны были вырубить, и это абсолютно как-то нелогично. У нас в Фаніполі не так много таких зеленых насаждений. Дзяржынскі райвыканкам паабяцаў план забудовы перагледзець. Они все-таки согласились с нашими предложениями, пошли навстречу в новом проекте, который вот уже второй раз обсуждался. Этот дом будет стоять вот по краю этого леса, вот где-то туда вот. И лес обещают сохранить. Надо будет уже, когда уже будет стройка идти, все-таки отслеживать, чтобы не получилось так, что они отступят от этого проекта. Правда, проект еще тоже не утвержден. За апошні час жыхары стваралі калектыўныя звароты за развіццё грамадскага транспарту, павелічэнне месцаў ва ўстановах адукацыі, будаўніцтва спартовых пляцовак. Цяпер вось патрабуюць адрамантаваць двары і дарогі. Вот эта улица Ленина,
которая связывает центральную часть города с микрорайоном Южный, с микрорайоном улицы Зеленая. Это стало толчком для написания коллективного обращения по поводу состояния этой улицы. И к нам начали обращаться с других дворов, с других улиц люди. Михаил – мясцовый активист. Он вырос у Фаніполі. Теперь тут растут 3 его детей. Детям приходится стоять по несколько лет, ждать, чтобы попасть в детский садик. Вот. А школы тоже, когда я учился, у нас было 4 параллели. Сейчас это уже 8 параллелей. Фаніполь как был 30 лет назад, так и остался, а население его выросло практически в 2 раза. Фаніполь стаў спадарожнікам паводле указу прэзідэнта нумар 214. Увайшлі ў спіс Дзяржынск, Заслаўе, Лагой, Скрудзенск і Смалявішы. Планавалася перасяліць замкат каля 60 тысяч менчукоў, але пераехалі не больш за 200 менскіх сем'яў. Чаму буксуе праграма развіцця? Перадусім не хапае сродкаў. Не хапае ініцыятыў, людзі на месцы яны звычайна баяцца. І такая спакуса насадзіць на не зусім, скажем так, гатовыя інжынерныя сеткі, сацыяльную інфраструктуру, шмат жылля, квадратных метраў для справаздачы, яна была заўсёды. Паводле эксперта важна будаваць не толькі інфраструктуру, але і змяняць адміністратыўную прыналежнасць гарадоў-спадарожнікаў. Мне здаецца, павінна быць нейкая адміністрацыйная залежнасць паміж гарадамі-спадарожнікамі, ну і сталіцай. Я нешта яе зусім не заўважаю. Горад-спадарожнік павінны быць нейкія там узаемныя такія праграмы, кантакты, развіцця. І сталічны бюджэт мусіць, напэўна, укладацца у развіццё спадарожнікаў. Пакуль што Менскі аблвыканкам не рвецца фінансаваць гарады-спадарожнікі. Стварыць горад з паўнавартаснай інфраструктурай ды новымі працоўнымі месцамі. Такую задачу ставіла дзяржаўная праграма развіцця гарадоў-спадарожнікаў яшчэ ў 2010 годзе. Алена Дубовік, Белсат. Ці можа быць у несвабоднай краіне свабоднае мастацтва? Адвечная тэма канфлікту творцы і дзяржавы паўстала зноўку на адной са сталічных выставаў. І пагатоў узняла яшчэ адну актуальную для Беларусі тэму салідарнасці. Александра Дорская. Сучаснае мастацтва мае быць актуальным і правакатыўным. Але на трыенале ў Менску выказванняў на самыя важныя сёння тэмы не сустрэнеш. За некалькі дзён да адкрыцця з выставы прыбралі інсталяцыю мастака Сергея Белавокага. Праект «Вітраж АТ» у выглядзе люстраных міліцэйскіх шчытоў, пабітых камянямі, яшчэ ў пачатку года да ўдзелу ў выставе адабрала мастацкая камісія. Твор увайшоў у шорт-ліст нацыянальнай прэміі Беларусі ў намінацыі «Актуальнае мастацтва». Аднак потым дырэкцыя конкурсу папрасіла аўтара зняць працу. А калі ён адмовіўся, даслала ліст, што з экспазіцыі інсталяцыю выключылі з такой формулёўкаю. Ваша работа на триеннале современного искусства была представлена не в полном объеме, скобки, в части отсутствия камней как элемента произведения, скобки закрываются. Мастаку відавочна, што справа зусім не ў камянях, якія было б лёгка дадаць, а ў сімволіцы твору. «Вітраж АТ» гэтак паэтычна называюцца шчыты, якімі грукае АМАП падчас вулічных акцыяў. Я думаў над тым, як можна ператварыць гэты сімвал паліцэйскай дзяржавы у штосьці ўзнёслае, у той вітраж, які мы бачым у касцёлах. Убачыўшы сваё адлюстраванне ў гэтых шчытах, што мы можам зрабіць? Ці можам мы даць адпор? І што з гэтага выйдзе? Сергей Белавокі заклікае мастакоў адстойваць права на свабоду творчасці. На знак салідарнасці фотографка Марыя Алена Бане зняла з конкурсу праект «Моя рака», над якім працавала 2 гады. Мое решение – это прежде всего знак солидарности с теми, кто пострадал от насилия действующей власти. И сложившаяся ситуация на триеннале, очевидно, отражает ситуацию современного искусства в Беларуси, положение ее и положение всех людей в стране в целом. Творцы ўсё часцей выражаюць сваю грамадзянскую пазіцыю і зазнаюць рэпрэсіі. Гэтак пад адміністрацыйным арыштам застаюцца дыджэй, стваральнік радыёплато Александр Карнейчук і музыка-клавішнік гурта «Тонкі ход» Максім Субач. Александра Дорская, Белсат. На гэтую хвіліну ў мяне ўсё. У студыі працаваў я, Валер Руселік. Больш навінаў на нашай старонцы ў інтэрнэце belsat.eu. Добрага вечара, заставайцеся з Белсатам.